Двухпавярховы коттедж агульнай плошчай 240 квадратных метраў з прысядзібным участкам узвялі па тыпавым праекце. На яго будаўніцтва было выдаткавана больш за 400 тысяч рублёў. Начали его мы строить, можно сказать, самый конец августа, конец 20-х чисел. И нормативный срок, поскольку 2 месяца, то есть к концу этого месяца мы должны предоставить, в принципе, готовое жилье. На сегодняшний день работы уже остаточные ведутся. Пакласці падлогу, паклеіць шпалеры і ўладкаваць дом мэблі засталося зусім мала. Паралельна з будаўніцтвам ідзе падбор патэнцыйных бацькоў. Грамадзяне Рэспублікі Беларусь не маладзей за 25 гадоў без медыцынскіх супрацьпаказанняў, а таксама прывітанне вопыту выхавання ўласных дзяцей. Гэта асноўнае патрабаванне да кандыдатаў бацькі-выхавальнікі. Некалькі жадаючых сем'яў ужо ёсць. Самое основное требование, я так считаю, это мое глубокое убеждение, требование которого сегодня нет ни в одном нормативном документе. Оно нигде не прописано. Это отношение, это любовь к детям. Если не любить детей сегодня, то претендовать быть родителем-воспитателем в детском доме семейного типа, конечно, даже не стоит. Я хочу сказать, что строить дом гораздо проще, чем подобрать родителей-воспитателей. Быць не проста выхавальнікамі, быць сапраўднымі мамай і татай. Падарыць тое, чаго ў некаторых дзяцей няма, любячую сям'ю, задача будучых жыхароў гэтага дома. Сёння ў Ленінскім раёне Брэста 72 дзіцяці са статусам без папячэння бацькоў. Пакуль што двое з іх дакладна будуць жыць тут. З цягам часу новае жыллё, а галоўнае сям'ю атрымаюць яшчэ некалькі хлопчыкаў і дзяўчынак. К слову, на сегодняшний день в одном детском доме семейного типа, который прошлогодние наши детские дома открылись, в одном детском доме 8 детей, в другом у нас 6. И тоже заселение этих детей, то есть ввод в семью потенциальную, так называемую, он нашел постепенно. То есть мы не всех детей сразу заселили. На один дзіцячы дом семейнага тыпу даецца 1,5 стаўкі выхавацеля, заработная плата 900 рублёў. На кожнае прыёмнае дзіця выдаткоўваецца каля 300 рублёў. Ужо зусім хутка тут адзначаць наваселле, а да 2020 года ў Ленінскім раёне Брэста плануюць пабудаваць яшчэ адзін дом семейнага тыпу. Ён размесціцца побач. Ганна Бойкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.